Мастацтва вельмі капрызнае. Беларускае мастацтва яшчэ больш супярэчлівае. Калі ў адных яно выклікае пачуццё радасці і моцных перажыванняў, у другіх, у лепшым выпадку, нічога не выклікае. Як паказала гісторыя, на кожны мастацкі шэдэўр наша публіка заўсёды рэагуе па-рознаму. Галоўным барометрам крытычных водгукаў была і застаецца палітычная кан'юнктура, якая рэч яшчэ больш капрызная за само мастацтва. За савецкім часам мастакі, якія з пэўных прычынаў не хацелі ўжывацца сацыялістычным рэалізмам, ставілі на сабе табу невядомасці. І так было ажно да 80-х гадоў 20-е стагоддзя. І наадварот, аўтары, якія ўцямілі неабходнасць выхоўваць народныя масы ў духу сацыялізма, сталі мэтрамі, чые творы ведаў ці не кожны піянер з падручнікаў па гісторыі і літаратуры. Ці чулі нашыя бацькі ў маладосці пра такіх мастакоў, як Марк Шагал, Казімір Малевіч альбо Хаім Суцін? Вядома, не маглі ведаць. Гэтыя мастакі з'ехалі з Беларусі яшчэ ў 20-30-х гадах і больш сюды ніколі не вярталіся. Аднак былі і тыя, хто тут застаўся і працягваў пісаць так, як некалі вучылі прафесары буржуазнага выяўленчага мастацтва. Адзін з іх, Пётр Сергеевіч, які атабарыўся ў Вільні, быў слаба ведамы нават сярод мінскіх мастакоў, хаця пару ягоных твораў былі змешчаны на апошніх старонках школьных падручнікаў, якія выходзілі шматтысячнымі накладамі. Цяпер, міжсобку, мы хвалімся, што і Марк Шагал, і Хаім Суцін таксама нашыя мастакі. Але хто нас пачуе? Дагэтуль мы не парупіліся выдаць альбомаў гэтых сусветна вядомых мастакоў. Культурнай падзеяй стала выданне альбома манаграфіі унікальнага мастака з Дзесеншчыны Язэпа Драздовіча. Ён не пайшоў за шчасцем у Кракаў або Парыж. Ён нават не застаўся ў Вільні і не прыжыўся ў Мінску. Прагнуў волі ў Беларусі. А ці знайшоў яе тут? Конечно, творах заходнебеларускіх мастакоў няма столькі чырвані кумача. Няма столькі нематываванага аптымізму. В лепшым выпадку это нейкая элегія. Збольшага это ўсё ж такі лірычныя, задуменныя творы, якія хутчэй нагадваюць нам пра недасканаласць свету. Альбо творы, прысвечаныя гераічнаму великаму мінулому нашай нацыі. Ніяк не уявіцца поўную карціну нашага мастацтва. Бо в 50-е гады памёр Язэп Драздовіч, так і не стаўшы ні савецкім мастаком. Гэта не савецкае мастацтва. Сярод беларускіх мастакоў, які таксама не разумеў марксісцкую эстэтыку, быў Міхась Сеўрук. Ягоная вядомасць ляжыць цяпер на плечах саміх беларусаў. З 1939 года Сеўрук усё жыццё пражыў у нясвіжы, пакінуўшы па сабе сотні твораў жывапісу, акварэлі, малюнку.
Польшу, жыццё склалася шчасліва. Ён шчасліва паступіў пад апеку Фердынанда Рушчыца на мастацкі факультэт Віленскага універсітэта. В самыя лепшыя часы росквіта гэтага мастацкага факультэта Віленскага універсітэта. І гэта падлеткавае ўражанне пра вільную казку з ім застанецца ўсё далейшае жыццё. Ён вучыўся ва Львове, куды яго настойліва рэкамендаваў яму паехаць Фердынанд Рушчыц з майстэрняй Панкевіча. Нясвіжскі гісторыка-краязнаўчы музей адзін з багацейшых музеяў Беларусі. Ягонае багацце вымяраецца калекцыяй жывапісу Сеўрука, якую перадала музею пасля смерці мужа Раіса Сямёнаўна. Дарэчы, яе партрэт, выкананы ў тэхніцы сангіна адмысловым алоўкам чырвоных таноў, можна пабачыць у былой кватэры мастака на Садовай вуліцы. Цяпер тут музей Міхася Сеўрука, які быў адчынены ўдзячнымі нясвіжцамі ў 1996 годзе. Міхась Сеўрук у кастрычніку 1939 года пераязджае з Вільні ў Нясвіж. Пра ваенныя падзеі і нямецкую акупацыю ён ніколі не ўзгадваў. Пасля вайны ён займаўся любімай справай мастацтвам, выкладаў у школе. Ягоны дом стаіць на раздарожжы вуліцаў Садовая і Першамайская. Вось гэтая адметная цагляная сцяна ўсё жыццё нібыта аддзяляла ягоную творчасць ад сацыялістычнага рэалізму, у якім мусілі працаваць мастакі з савецкай Беларусі. Але Міхаіл Канстанцінавіч заўсёды быў адкрыты для кантактаў. Ён быў ветлівы і ўважлівы. У ягоным доме часта збіраліся мастакі, акторы, музыкі, бывалі нават і мясцовыя сакратары камуністычнай партыі. Была секретарь райкома партии, третий секретарь, и она его очень уважала. Очень уважала и пыталась что-то ему там где-то немножко помочь. Это Бабич? Бабич, да. На таком уровне местного уже начальства. Никоим образом репрессивно к нему не относились. Это уже вот к жене больше. Было там что-то у нее. А что, тоже большой ясности у нас нету. Ну, что-то было. Он работал сам спокойно, так автономно, не вникая в эти местные ситуации. Он говорил, что жизнь состоит, человеческая жизнь, мне очень понравилось его высказывание, из момента. Вся жизнь человека. Вот какой-то один момент, второй, третий. Калі для сталічнай публікі творчасць Сеўрука была фактычна тэра інкогніта, у Нясвіжы ягоныя творы ведалі, ставіліся да іх спакойна, праўда, без асаблівага энтузіязму. Пра мастака ўзгадвалі напярэдадні дзяржаўных святаў, калі горад неабходна было ўпрыгожыць партрэтамі савецкіх правадыроў. Вот это и говорит о чем, что вот когда готовили демонстрации, оформление колонн, вот, не кого-нибудь, были, конечно, и другие, ну что он вот художник, но именно его приглашали, он это делал, и не кто-нибудь другой. Другое дело, что при советской власти
о людях, которые имели серьезное место в том обществе, как-то сдержанно говорили, очень сдержанно. Может быть, на это повлияла немножко вот жена. В смысле, не ее действия, а ее дела в определенный момент житейский. Если б, может быть, он имел не эту жену, а другую жену, может быть бы Севрук стал раньше более известным человеком. Я видел, что даже политических работников, если, допустим, другой член семьи, жена там или что, имеет какие-нибудь с точки зрения советских властей пятнышки, то и он не слишком был на виду. Вот как оно. Раіса Сямёнаўна паходзіла са Століншчыны, з сям'і праваслаўнага святара. Пра яе ў Нясвіжы узгадваюць з неахвотай. За ёй цягнуўся цяжкі шлейф сталінскіх лагероў, які перакрэсліў яе ўсё далейшае жыццё. Раіса Сямёнаўна не атрымлівала пенсію, і сваё шчасце яна знайшла побач з Міхасём Сеўрукам, які прысвяціў ёй дзесяткі партрэтаў. В наше время очень трудно встретить такого интеллигентного именно человека. Он заходит, женщина уже стоит. Он вообще был, во-первых, по натуре, но очень добрым человеком. Очень добрым человеком. Правда, я вот смотрел его все эти картины, это все или портреты, или вот рисунки такие природы, допустим, вот усадьбы какой-нибудь, все. Но он на современность особенно не бил. Я ему задал был вопрос такой: а почему бы вам не нарисовать картину широкого поля колхозного, там жней вот эти, а может быть еще там и техника какая-нибудь. Он возмутился, и я, так сказать, понял, думаю, или обиделся, или разозлился на меня за подобные вопросы, и я больше ему таких вопросов не задавал. Вот. Он больше концентрировался на таких вот пейзажах не очень широкого масштаба, ну вот как вот усадьба, допустим, там где-нибудь дерево отдельное, там где-то у моста или что-нибудь, ну вот как вот здесь вот кусочек вот ручья. Говорил, что это сделают другие, это не мой удел, и он, а вот то, что было, особенно вот жницы, у него есть картина, старые женщины, когда и жнут, а потом идут из поля. Эти поставленные. Так говорит, это мое. Почему? Потому что я это видел, я пережил это. Его там родители работали на земле. Творчасць Севрука цяпер пазнаецца выдатным творам «Жніво», якім ён дэбютаваў як прафесійны мастак, выпускнік мастацкага факультэта Віленскага універсітэта. Гэты твор мае глыбінны сэнс, схаваны за постацямі звычайных людзей, магчыма, родных і блізкіх Міхала Канстанцінавіча. Калі браць уласна мастацтва, то бяспрычна шэдэўрам Севрука ёсць «Жніво». Это написанная такая картина свету,
беларуская сімбаль веры, калі заўгодна, дзе ёсць і прычасце, там як стары, як святы Язэп рэжа гэтыя хлябы, і Мадонна, маці з дзіцём, і касцы нібы анёлы. Так карціна пра ўсё, што ёсць у Беларусі. Яна была напісана спецыяльна на замову Віленскага беларускага музея імя Івана Луцкевіча. Дзякуй Богу, она там збераглася, і дзякуй Богу, яна сёння ў Нацыянальным мастацкім музеі. И там всегда холодно было у него в мастерской. Но что, вот стоял подрамник, картины были, но он никогда не показывал. Всегда картина была завешена, и он вообще не любил, когда к нему заходили в мастерскую. Не любил. Ну, я-то больше там был. Ну, так, конечно, да. Его подталкивали, и мы подталкивали. Вот друзья уже, близкие друзья. Михаил Константинович, давайте выставку, мы поможем. А он всю жизнь был не готов к выставке. Не готов. Делали рамы ему там, и выставка была только после его смерти уже. Мы на выставке тоже были. Калі чалавек малюе і, між іншым, разумее, што прадаючы свае працы, ён можа маць шмат грошай і жыць лепей, але кажа, малюю для сябе, то гэта аб нечым кажа. А я думаю, гэта яго дзеці. Гэта яго дзеці, ён іх нараджаў, ён імі жыў. Ну і калі яму прапанавалі выставу ўласную, чаму яна не адбылася пры жыцці, шмат прац, якія хацеў дарабіць, перарабіць, перамаляваць, прыгожа аформіць. Таму ён не мог іх паказаць голымі. З лістоў Сеўрука да мастацтвазнаўцы Шматава даведваемся, цытата. «Я мала карыстаўся натурай, толькі рабіў на ёй праверку ўжо зробленага. Натура, я пераканаўся ў гэтым, адразу забірае кампазіцыю, пачынаеш ахалоджвацца да сваёй працы. Прападае прыгожая лінія і атрымліваецца зусім не тое, што ты задумаў». Но он, между прочим, не искал какой-то карьеры или как-то выдвинуться, как-то попасть в известность. Собственно, вот работа его вся. Вот он свой беретик оденет, собачек на поводок. И пошел по Несвежу, туда сходит в Альбу, туда в парк этот старый. Там походит, поэтому он, пейзажи ему знакомы были вокруг, тут все. Он тут бывал, тем более, что надо было прогуливать собак. По улицам же он меньше ходил, а больше так стороною. У сховішчах Нясвіжскага гісторыка-краязнаўчага музея зберагаюцца больш за 1000 твораў мастака. Сярод такіх ёсць нават вучнёўскія альбомы з малюнкамі, а таксама акварель, дрыварыты, медзярыты. Большасць з іх мы паказваем упершыню. Хочацца верыць, што прыйдзе час, і мы разгорнем альбом, дзе пад адной вокладкай будуць сабраныя разнастайныя па жанру і тэхніцы найбольш выдатныя творы класіка беларускага жывапісу Міхася Сеўрука. Ягоны архіў мае велізарнае значэнне яшчэ і таму, што захоўвае інфармацыю па гісторыі мастацкай школы віленскага перыяду 30-х гадоў. У него все картины
настоящие, профессиональные, творческие, вот, умные, вызывающие чувства у зрителя. Это не просто, как говорят, да, вот, посмотрел, да, вот, мазня. А нет, тут ничего, никто, не сведущий даже человек подобных вещей не скажет. У нас о человеке, о его большом таланте говорили уже после смерти человека. Разве только о Михаиле Константиновиче вот сейчас начали вспоминать больше и пропагандировать, и популяризировать. Собственно говоря, такая судьба, наверное, и будет у нас у Севрука. Потому что, ну, я небольшой знаток искусства, вот это художественное искусство, но во всяком случае посмотрел другие картины, творения других художников. Я, ну, может, это будет с моей точки зрения или с точки зрения знатоков грубовато, но считаю, что он занимает достойное место среди плеяды художников России, в том числе Белоруссии, там, Украины, так, в своем роде. Севрука імя мусіць быць намі шанаванае як аднаго з найлепшых, найвыдатнейшых творцаў нашых 20-го стагоддзя. Сапраўднага мастака з вялікай літары, выдатнага жывапісца, тонкага каларыста, на чыёй творчасці гадаваліся пакаленні нашых мастакоў. Я думаю, што тое, што не свіжыць цяпер, дзякуй Богу, адкрыты музей севрукамі, хаця гэта толькі пачатак. Палова 20-го стагоддзя, большая палова 20-го стагоддзя, яно не савецкае мастацтва, якое чэрпала сваё натхненне не ў лёзунах партыйных і не мела патрэбу прытарноўваць сваё мастацтва пад патрэбу злобу дня альбо пад цэнзуру. Гэта мастацтва высокае, чыстае, звонкае, напоенае вось нейкімі, можа быць, ідэалістычнымі уяўленнямі пра прызначэнне мастацтва. Мастацтва існуе не дзеля таго, каб абуджаць чыесьці нацыянальныя пачуцці. І не дзеля таго, каб клікаць там да нейкіх здзяйсненняў пяцігодак. А мастацтва існуе дзеля прыгожа. І калі мы гаворым пра жывапіс, то мова жывапісу – гэта перадусім мова фарбы. Пошли уже.